Сябры, а ведаеце, што зараз самыя чароўныя дні, у якія здзяйсняюцца любыя жаданні. Ой, фу, усім салют. Добры вечар, феечка. Прывітанне, Топачка, дапаможаш Ой, мне? не-не-не, феечка, гэта вы мне дапамажыце. А з чым? Не магу сябра знайсці. А як завуць твайго сябра? Буслік. Як Буслік? Наш Буслік згубіўся? Нібы скрозь зямлю праваліўся. Ой, ды не можа такога быць. Я толькі што бачыла нашага малога, ён пад вокнамі гуляў. Куды ж ён мог падзецца? Не ведаю, ён нікуды ад дома не адыходзіў. Так, трэба хуценька бегчы яго шукаць. Ну, пабеглі. Хутчэй. Буслічак, Буслічак, супакойся, маленькі. Ой-ой. Супакойся, ідзі сюды. Феечка, давайце яго на канапу. Не трэба, я яго на ручках патрымаю. Топачка, прынясі, калі ласка, плед. А, я хуценька. А, вось ён. Трымайце. Дзякуй. Так, зараз, Буслічак, вось так. І гарбату, калі ласка. Я зараз. Вось А, так, вось мой яна. маленькі. Дзякуй. Вось. Ай, ай, дзюбка оттаяла, але мне яшчэ так холадна. Пі, пі, мой маленькі, сагравайся. Буслік, а ты што, без шапкі на вуліцу бегаў? На, у мяне была шапка, толькі незвычайная. Гэта якая? Вядро. Буслічак, што ты такое прыдумаў? Дзеткі зімой толькі ў шапках на вуліцу выходзяць. Проста я хацеў быць, як мой сябар. Я твой сябар. І я выходжу з дому у цёплай шапачцы. Не, я хацеў быць, як снегавічок у двары. Ой, і ён такі прыгожанькі, і замест шапкі ў яго вядро. Днём каля снегавічка было столькі дзяцей, а як толькі вечар прыйшоў, дзеці пабеглі па дамах, а ён на вуліцы адзін застаўся. І ты вырашыў снегавічка не пакідаць? Менавіта так. А каб ён не сумаваў, я захацеў стаць падобным на яго. Я начапіў на галаву вядро і стаў нерухома каля яго. Ну даеш. А што мне было рабіць, калі мой сябар адзін сумуе і мерзне? Ой, і ты вырашыў змерзнуць разам з ім. Я проста хацеў, каб ён не сумаваў. Ой, Буслік, Буслік. Снегавік жа марозу не баіцца, ён са снегу. А ты ад ветру адразу пачынаеш дрыжаць. Але я даў сабе слова трымацца і весяліць свайго сябра, як змагу. Ага, і як? Развесяліў? Не, не атрымалася. А ўсё таму, што ў мяне вельмі хутка дзюбка змерзла, і я нават слова вымавіць не змог. Добра, што Топа першым пачаў цябе шукаць і мяне на дапамогу паклікаў. Ну як ты зараз? Ай, баліць вельмі. Можа, Ой. ты са снегавічком у снежкі гуляў, і ён у цябе трапіў? Не. А чаму табе баліць? Буслік, да ты шчочку адмарозіў. Угу, адмарозіў. Хацеў у снегавічка ператварыцца, і ператварыўся. Давай я ухутаю цябе цяплей, і ты пі, пі гарбату, трэба твою шчочку размарожваць. І доўга? Ну, прыйдзецца сёння ў цяпле пасядзець. Ой, Буслічак, у мяне такое было. Некаторы час твая шчочка можа балець, ды і дзюбка таксама. Ага. Ау, і зараз баліць. Во-во. О, феечка, а калі мы малога вельмі моцна ўкруцім у цёплае, можна яго на вуліцу вывесці? Пакуль што не трэба. Тут лячэнне толькі адно – сядзець у цяпле. А як жа мой сябар? Ён засумуе адзін. Ой, а можа гэтага снегавічка сюды прыцягнуць? Я не магу чуць, як Буслік плача. Ой. Ага, Топа, нясі. Ну што вы такое прыдумалі? Снегавікоў у цяпло нельга злучаць. У нашым пакоі вясна пачнецца, ручаі пацякуць. Угу. І снегавік у вялікую лужыну Так. ператворыцца. Ой, а калі наш Буслік Буслік не перастане плакаць, у нашым пакоі пацякуць ручаі ад яго слёз. І што ж мне рабіць? Ну, па-першае, спыніць слёзы. Слёзы яшчэ ні ў адной справе не дапамагалі. А па-другое, давайце паглядзім у акно на нашага сябра. Ой, прывітанне, снегавічок. Во-во, глядзі, ён на сваім месцы. І з ім усё ў поўным парадку. А я думаю, што снегавічок захоўвае для нас зіму. Каб мы яшчэ паспелі накатацца на санках і лыжах. Так, а яшчэ снегавічок любіць глядзець на зоркі і марыць. Так, давайце не будзем снегавіку перашкаджаць. І паглядзім мультфільм. Давайце. Давайце. Ну а зараз самы час мыць тварыкі, чысціць зубкі і класціся спаць. А снегавічок будзе спаць? Абавязкова, і ўбачыць самыя зімовыя сны, Так давайце мы адправімся цікавыя сны глядзець. Давай. якія я вам абавязкова начарую. Добрай ночы. Бывайце. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай.